Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 18. Увесь наступны дзень Доріан не выходзіў з дома і большую частку часу правёў у сябе ў пакоі, ахоплены неадольным страхам смерці. Хоць да жыцця ён быў ужо абыякавы. Усведамленне таго, што на яго палююць, прыгнятала і не давала спакою. Варта было ветру паварушыць партьеры, як Доріан скаланаўся. Як толькі ён заплюшчваў вочы, перад ім усплываў твар матроса, які сачыў за ім праз вільготнае шкло аранжарэі. Але, можа, гэта яму падалося? Магчыма, гэта ўсяго толькі гульня яго ўяўлення, якое выклікала з цемрадзі ночы здань мсціўца, і зараз малюе перад ім жахлівыя карціны ад помсты, якая на яго чакае. Толькі ўяўленне малюе нам жудасныя наступствы кожнай нашай правіннасці. У рэальным свеце фактаў грэшнікі не караюцца, праведнікі не ўзнагароджваюцца. І нарэшце, калі б старонні чалавек блукаў вакол дома, яго абавязкова б убачылі слугі ці вартаўнікі. На зямлі пад вакном аранжарэі засталіся б сляды, і садоўнікі адразу далажылі б пра гэта. Брат Сібілы не мог вярнуцца, каб забіць яго. Ён адплыў на караблі і, відаць, загінуў дзе-небудзь у адкрытым моры. Так, Джеймс Вейн больш не ўяўляе сабой небяспеку для яго. Так разважаючы, Доріан урэшце рэшт пераканаў сябе, што ўсё гэта было толькі міражом. Аднак яму страшна было ўявіць, што сумленне можа спараджаць такія вусцішныя фантомы і, надаючы ім бачнае аблічча, прымушаць іх з'яўляцца перад чалавекам. Пры гэтай думцы Доріан бляднеў і халадзеў ад страху. Эх, навошта ён у вашалелым парыве, народжаным прыступам утрапення, забіў свайго сябра? Як непрыемна нават згадваць гэтую сцэну. Кожная гідкая падрабязнасць уваскрасала ў памяці і здавалася яшчэ горшай. З чорных бяздонняў часу у крывавым адзенні ўставаў грозны цень яго ліхадзейства. Толькі на трэці дзень ён адважыўся выйсці з дома. Напоеная водарам хвой ясная зімовая раніца вярнула яму бадзёрасць і жыццярадаснасць. Але не толькі гэта выклікала змену. Уся душа Доріана паўстала супраць празмернасці пакут, якія калечаць яе. Так заўсёды бывае з вытанчанымі натурамі. Моцныя жарсці, калі яны не ўтаймованы, руйнуюць такіх людзей. Страсці гэтыя альбо забіваюць, альбо паміраюць самі. Дробныя гароты і неглыбокае каханне жывуць доўга. Вялікае каханне і вялікае гора гінуць ад лішку сваёй сілы. Доріан змог пераканаць сябе, што ён стаў ахвярай сваёй пераўзбуджанай фантазіі. Пасля снедання ён цэлую гадзіну гуляў з герцагіняй у садзе, потым паехаў праз парк да таго месца, дзе павінны былі сабрацца паляўнічыя. На ўскрайку хваёвага лесу Доріан убачыў брата герцагіні, сэра Джефры Клаўстана. Доріан выскачыў з экіпажа і накіраваўся да свайго госця, прабіраючыся скрозь зараснікі хмызняку і сухой папараці. «Добра папалявалі, Джефры?» – спытаў ён. «Не асабліва. Відаць, амаль усе птушкі паляцелі на поле. Пасля абеду пяройдзем на іншае месца.
Спадзяюся, тамака будзе лепш. Дорыан вырашыў пайсці разам з ім. Чароўная духмянасць лесу, залацістыя і чырвоныя блікі сонца на ствалах — усё гэта прыносіла яму здавальненне, напаўняла цудоўным адчуваннем свабоды. Ён увесь аддаўся пачуццю бяздумнага шчасця, радасці, якую нішто не можа азмрочыць. Раптам з-за невялікай купкі леташняй травы выскачыў заяц. Навастрыўшы вушы з чорнымі кончыкамі, выкідваючы доўгія заднія лапкі, ён стралой памчаўся ўглыб алешніку. Сэр Джэфры адразу прыклаў стрэльбу да пляча, але грацыёзныя рухі звярка настолькі зачаравалі Дорыана, што ён імпульсіўна ўскрыкнуў: «Не забівайце яго, Джэфры, няхай сабе жыве!» «Што за глупства, Дорыан!» — засмяяўся сэр Джэфры і стрэліў у той самы момант, калі заяц шмыгнуў у гушчар. Раздаўся падвойны крык. Жудасны ёкат параненага зайца і яшчэ больш страшэнны перадсмяротны скогат чалавека. «А Божа, я трапіў у загоншчыка!» — выгукнуў сэр Джэфры. «Ну якім трэба быць аслом, каб лезці пад стрэл? Гэй, перастаньце там страляць!» — крыкнуў ён. «Чалавек паранены!» Прыбег старэйшы падлоўчы з палкай у руцэ. «Дзе, сэр, дзе ён?» У тую ж хвіліну па ўсёй лініі паляўнічых заціхла страляніна. «Там!» — злосна адказаў сэр Джэфры і таропка пайшоў да алешніку. «Якога чорта вы не адвялі сваіх людзей далей? Сапсавалі мне сённяшняе паляванне!» Дорыан глядзеў, як абодва яны ныраюць у густы зараснік. Праз хвіліну яны з'явіліся адтуль і вынеслі нежывое цела. Дорыан у жаху адвярнуўся, падумаўшы, што злы рок праследуе яго нават тут. Лес раптам ажыў, напоўнены людзьмі. Чуўся тупат мноства ног, прыглушаны гоман. Сярод дрэў, шумна пляскаючы крыламі, праляцеў буйны фазан з медна-чырвонай грудкай. Праз некалькі хвілін на яго плячо лягла нечая рука. Ён уздрыгнуў і азірнуўся. «Дорыан», — прамовіў лорд Генры, — «мяркую, трэба ім сказаць, каб яны спынілі паляванне». «Варта было б спыніць яго назаўжды», — адказаў Дорыан з горыччу. «Скажыце, а той чалавек?» Ён не здолеў дагаварыць. На жаль, так. Увесь набой трапіў яму ў грудзі. Смерць, відаць, наступіла імгненна. «Хадземце ў дом, Дорыан». Яны накіраваліся да галоўнай алеі, якая вядзе да дома, і амаль усю адлегласць прайшлі моўчкі. Нарэшце Дорыан зірнуў на лорда Генры і сказаў, цяжка ўздыхнуўшы: «Гэта дрэннае прадвесце, Гары, вельмі дрэнны знак». «Што іменна?» — спытаў лорд Генры. «Вы маеце на ўвазе гэты няшчасны выпадак? Але, дарагі дружа, што тут зробіш? Забіты быў сам вінаваты. Хто ж лезе пад стрэлы? І акрамя таго, мы тут пры чым? Але не будзем больш пра гэта». Дорыан пакруціў галавой. «Не, Гары, гэта благая прыкмета. Я адчуваю, здарыцца нешта жудаснае. Быць можа, нават са мной». Лорд Генры засмяяўся. «Самае страшнае на свеце — гэта нудота, Дорыан. Але нам нуда не пагражае, толькі калі нашыя прыяцелі за абедам не працягнуць абмяркоўваць гэтае здарэнне. Ну а прыметы — лухта,
ніякіх прадвесцяў не бывае. Лёс не шле нам веснікаў. І нарэшце скажыце, што такога можа з вамі здарыцца, Дорыян? У вас ёсць усё, аб чым толькі можа марыць чалавек. Кожны быў бы рады памяняцца з вамі месцамі. А я быў бы рады памяняцца сваім месцам з любым чалавекам на свеце. Не смейцеся, Гары, я кажу праўду. Гэты беспатольны селянін, якога толькі што забілі, шчаслівейшы за мяне. Смерці я не баюся. Страшна толькі яе набліжэнне. Мне здаецца, быццам яе крылы ўжо шумяць надо мной у свінцовым паветры. Бацюхны мае, хіба вы не бачыце, Гары, што там за дрэвамі нехта хаваецца, што ён пільнуе мяне? Лорд Генры паглядзеў туды, куды паказвала дрыготкая рука ў пальчатцы, і сказаў з усмешкай: «Так, бачу садоўніка, які сапраўды чакае нас. Мусіць, жадае даведацца, якія кветкі зрэзаць да стала. Да чаго ж у вас развінчаныя нервы?» Дорыян уздыхнуў з палёгкай, калі ў падыходзячай фігуры пазнаў садоўніка. Той дастаў з кішэні ліст і падаў яго гаспадару. Яе светласць загадалі мне пачакаць на адказ. Дорыян сунуў ліст у кішэню. «Скажыце яе светласці, што я ўжо іду». «Жанчыны любяць здзяйсняць рызыкоўныя ўчынкі», з усмешкай заўважыў лорд Генры. «Жанчына гатова фліртаваць з кім заўгодна, абы толькі іншыя людзі бачылі гэта». «А вы любіце казаць рызыкоўныя рэчы, Гары, і ў дадзеным выпадку вы памыляецеся. Герцагіня мне падабаецца, але я не закаханы ў яе». «А яна ў вас закахана, хоць вы і не падабаецеся ёй». Гэта ўжо падобна на плётку, Гары, прычым без аніякіх падстаў. Падстава кожнай чуткі — упэўненасць у амаральнасці чалавека, вымавіў лорд Генры. «Гары, вы дзеля краснага славечка гатовы кім заўгодна ахвяраваць. Людзі самі ўзыходзяць на алтар, каб прынесці сябе ў ахвяру. Ах, калі б я мог каго-небудзь пакахаць», — усклікнуў Дорыян з тужлівай ноткай у голасе. «Але я, здаецца, страціў гэтую здольнасць і развучыўся нават жадаць гэтага. Я заўсёды быў занадта заняты сабой, і вось ужо стаў цяжарам для самога сябе. Мне хочацца ўцячы ад усяго, збегчы, забыцца. Неразумна было ехаць сюды. Я, мабыць, затэлеграфую Харві, каб падрыхтавалі яхту. На яхце адчуваеш сябе ў бяспецы». «У бяспецы ад чаго, Дорыян? З вамі здарылася нейкая бяда?» «Я не магу вам сказаць, Гары», — сумна адказаў Дорыян. «Да таго ж я мяркую, што ўсё гэта проста мая фантазія. Гэты няшчасны выпадак страшэнна мяне засмуціў. У мяне вельмі дрэннае прадчуванне, што і са мной здарыцца нешта падобнае». «Нонсенс! Спадзяюся, так яно і ёсць, але нічога не магу з сабой зрабіць. А вось і герцагіня. Як бачыце, мы вярнуліся, герцагіня». «Я ўжо ўсё ведаю, містер Грэй», — сказала герцагіня. «Кажуць, вы прасілі не страляць у зайца. Як дзіўна». «Так, і сапраўды дзіўна. Не ведаю нават, што падахвоціла мяне гэта сказаць. Заяц быў такі харошенькі». «Вельмі шкада, што вам распавялі пра гэта. Жахлівая гісторыя». «Лепей сказаць, прыкрая гісторыя», — паправіў яго лорд Генры. «І зусім не цікавая. Вось калі б Джэфры забіў яго наўмысля,
Гэта было б цікава. Хацеў бы я пазнаёміцца з сапраўдным забойцам. Гары, вы немагчымы чалавек, усклікнула герцагіня. Ці не праўда, містер Грэй? Ох, Гары, містеру Грэю, здаецца, зноў нядобра. Ён зараз упадзе. Дорыан з цяжкасцю авалодаў сабой і пасміхнуўся. Пусцяковіна, герцагіня, не хвалюйцеся. У мяне проста разладжаныя нервы, вось і ўсё. Мабыць, я занадта шмат сёння хадзіў пешшу. Мне бадай лепш пайсці прылегчы. Яны дайшлі да шырокай лесвіцы, якая вяла з аранжарэі на тэрасу. Калі за Дорыянам зачыніліся шкляныя дзверы, лорд Генры павярнуўся да герцагіні. «Вы моцна ў яго закаханы?» – спытаў ён. «Хацела б я сама гэта ведаць», – сказала яна. «Веды гібельны для кахання. Нас чаруе толькі неакрэсленасць. У імгле ўсё здаецца такім незвычайным. Але ў тумане можна збіцца з дарогі. Ах, мілая Глэдзіс, усе шляхі прыводзяць да аднаго. Да чаго ж? Да расчаравання. Я з яго пачынала свой жыццёвы шлях, уздыхнула герцагіня. Вы хочаце сказаць, што расчараванне з'явілася вам у кароне герцага? Мне надакучылі вянкі з лісця суніц. Але яны вам да твару. Толькі ў вачах свету. Глядзіце, вам цяжка будзе абысціся без іх. Усе лісцікі застануцца пры мне. Але ў монмута ёсць вушы. Старасць тугая на вуха. Няўжо ён ніколі не раўнуе? Не, хоць бы раз. Лорд Генры агледзеўся наўкола, быццам у пошуках нечага. «Што вы шукаеце?» – спытала герцагіня. «Булавешку з вастрыя вашай рапіры», – адказаў ён. «Вы яе згубілі». Герцагіня засмяялася. «Але маска засталася на мне. Пад ёй вашыя вочы выглядаюць яшчэ прыгажэй», – усміхнуўся лорд Генры. Герцагіня зноў рассмяялася. А наверсе, у сваёй спальні, ляжаў на канапе Дорыян, і кожная жылка ў ім дрыжала ад жаху. Смерць няшчаснага загоншчыка, падстрэленага ў лесе, здавалася Дорыяну прадвесцем яго ўласнага канца. У 5 гадзін ён пазваніў слугу і распарадзіўся, каб склалі яго рэчы і каб экіпаж быў пададзены да паловы на 9. Ён вырашыў не заставацца ў Селбі-Роял на ноч, бо гэта злавеснае месца, дзе смерць блукае нават пры сонечным святле. Ён пакінуў лорду Генры запіску. У ёй ён паведамляў, што едзе ў Лондан да лекара і прасіў забаўляць гасцей да яго вяртання. Калі ён запячатваў запіску, у дзверы пагрукалі, і камердынер далажыў, што прыйшоў старэйшы падлоўчы. «Хай увойдзе», – сказаў Дорыян. Як толькі егер увайшоў, Дорыян дастаў з шуфляды чэкавую кніжку і, паклаўшы яе перад сабой, вымавіў: «Вы, імаверна, прыйшлі з нагоды няшчаснага выпадку сёння ўранні, Торнтон». «Так, сэр», – адказаў падлоўчы. «Ці быў гэты небарака жанаты? Ці была ў яго сям'я?» – спытаў Дорыян. «Калі так, я не пакіну іх у бядзе. Мы не ведаем, хто гэны чалавек такі, сэр. Таму я і наважыўся вас патурбаваць». «Не ведаеце, хто ён?» – перапытаў Дорыян. «Што вы хочаце гэтым сказаць? Нёж ён не з вашых людзей?» «Не, сэр,
Я быў аніколі яго не бачыў. Падобна на тое, што гэта нейкі Морнар, сэр. Пяро выпала з рукі Дорыяна. «Марак?» – запытаўся ён. «Вы кажаце, матрос?» «Так, сэр, па ўсім бачна. На абедзвюх руках рысункі, ну і ўсё такое іншае. А пры ім нічога не знайшлі? Напрыклад, які-небудзь дакумент, з якога можна даведацца яго імя?» «Не, сэр, толькі крышку пянёнзаў і шасцізарадны рэвальвер, а нічога больш, а імя нідзе не пазначанае. Чалавек, відаць, прыстойны, але з мужикоў. Мы ўважаем, што ён Морнар». Дорыян ускочыў з-за стола. «Дзе ён зара? Я хачу яго ўбачыць неадкладна». «Ён на хвэрне, сэр, у пустэй стайні. Людзі не любяць трымаць у хаце нябожчыкаў. Кажуць, мярцвяк прыносіць няшчасце». «На ферме? Адразу ж адпраўляйцеся туды і чакайце на мяне». Не прайшло і чвэрці гадзіны, як Дорыан Грэй ужо імчаўся галопам на ферму. Дрэвы прывіднай чарадой праносіліся міма, і гасцінец перабягалі палахлівыя цені. Нарэшце Дорыан даскакаў да фермы. У самай далёкай стайні свяціўся агеньчык. Нейкі ўнутраны голас падказаў Дорыану, што нябожчык там. Ён хутка падышоў да дзвярэй, адчуваючы, што зараз яму трэба зрабіць адкрыццё, якое альбо верне яму спакой, альбо сапсуе жыццё назаўсёды. На мяхах у дальнім куце стайні ляжаў чалавек. Твар яго быў накрыты стракатай хусткай. Побач гарэла тоўстая свечка, уваткнутая ў бутэльку. Дорыан дрыжаў, адчуваючы, што ў яго не хопіць духу сваёй рукой зняць хустку. Ён паклікаў аднаго з працаўнікоў. «Зніміце гэту анучу, я хачу яго бачыць», – сказаў ён. Калі дзяцюк зняў хустку, Дорыан падышоў бліжэй і міжвольна віскнуў ад радасці. Чалавек, забіты ў лесе, быў Джеймсам Вэйнам. Некалькі хвілін Дорыан Грэй не мог скрануцца з месца і адарваць пагляд ад мёртвага цела. Калі ён ехаў дадому, у яго вачах стаялі слёзы. Цяпер ён выратаваны,